Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з апавяданнем Міхася Зарэцкага «Кветка пажоўклая». Твор вывучаецца на уроках пазакласнага чытання ў 10 класе. Міхась Зарэцкі «Кветка пажоўклая». 7-я частка. Ціха, паволі асядае на горад цёплы ласкавы вечар. Ахінае ціхай прытульнасцю, шэпча на вуха санлівым шолахам дрэў. Аб чым шэпча? Мо аб тым, як добра палаць агнём прамяністым каханнем, як добра адчуваць непазбыўную душную смагу, жаданне нязведаных радасцей, палкіх уцех. Мо аб тым, як прыемна млець у чароўнай знямозе, у дзівоснай напружанасці устурбаваных нерваў, мо аб тым так салодка шэпча ласкавы вечар, мо аб тым пяюць ціхую песню таемныя дзіўныя шолахі. Булановіч з Гарновай знайшлі сабе у садзе цудоўны прытулак. Добра тут, у самым глухім куточку, пад ветлай, разложыстай яблыняй. Тут так ціха, што чуваць, як сэрца б'ецца ў грудях. Тут адны яны, адмежаваныя усенькага свету, цалкам адданыя свайму пачуццю. Гарнова прытулілася шчыльна да каханка свайго, схавала галаву ў яго на грудях, сядзіць нерухліва, быццам прыслухваецца да ўцехі, да шчасця свайго, быццам баіцца, каб лішнім рухам, лішнім словам не спудзіць гэтага чароўнага, салодкага настрою. А Булановіч неспакойны. Турбуе назойлівая, упартая думка, не дае спакою. Сёння ён павінен сказаць Гарновай аб тым, сёння ён павінен прапанаваць ёй тое, на што рашыўся колькі дзён назад. Кожную хвіліну хоча пачаць ён, хоча выказаць усё, але нешта спыняе, і стыгнуць на вуснах нявыказаныя словы. Што яна на гэта? Як адкажа? Нібы страшна чагосьці, сіл не хапае сказаць. Але, урэшце, адважыўся. Ведаеш, любая, я хачу нешта сказаць табе, слухай. Яна ўзняла галаву, упялася ў яго чакаючым поглядам. Марынка, я надумаў нешта зрабіць. Я хачу змяніць нашы адносіны. Мы пакахалі адзін аднаго шчыра, моцна. Мы адзін аднаго разумеем. Чаму нам не жыць разам, не стаць мужам і жонкай? Чуў Булановіч, што неяк нязграбна, карузла выходзіць. Дасадліва моршчыўся, ждаў, каб хутчэй яна што сказала, каб развеялася гэтае прыкрае ўражанне. А яна маўчала. Доўга маўчала. Мабыць, думала, як лепей яму адказаць. Потым пачала. Алесь, ты выбач мяне, але я табе проста скажу. Не хочу я гэтага. І не зраблю. Я не хочу псаваць сабе апошнюю ўцеху. Я ведаю, як гэта будзе. Шэрасць, нуда, беспрасвецце. Усё тое прыгожае, што ёсць цяпер, што захапляе, хвалюе, усё гэта знікне. Не, я не хочу так, не трэба. І ты, Алесь, не настойвай. Кінь гэту думку. Булановіч не чакаў такога звароту. Гэтыя словы здзівілі яго, і разам яны падлілі ў агонь масла. Замест таго, каб згадзіцца, каб кінуць пра гэта, ён ахапіўся цяпер упартым жаданнем дабіцца свайго. Ён увесь гарэў пачуццём, ён у палкай пяшчоце галубіў яе, цалаваў рукі і настойна, упарта прасіў, каб згадзілася. А калі яна адмаўлялася, ён яшчэ больш захапляўся, яшчэ з вялікшай сілай настойваў. І тады толькі схапянуўся, як заплакала Гарнова, затрапяталася ў моцным сударгавым рыданні.
Тады змоўк, не ведаў, што рабіць. Не разумеў, чаму Гарнова заплакала. А яна парыўчата гаварыла скрозь слёзы. «Дрэнны ты, злы! Ты мучыш мяне, ты псуеш мне настрой, здзекуешся над пачуццём над маім. І толькі за тым, што табе хочацца так. Усе вы такія, без сэрца, эгаісты». І ўсё плакала без перастання. Булановіч ледзь суцешыў, заспакоіў яе. Пагадзіліся на тым, што ён даў слова ніколі нават не гаварыць аб гэтым. Гарнова тады заспакоілася, зноў прытулілася да яго і толькі раз пораз усхліпвала, быццам пакрыўджанае дзіцянё. А як раставаліся, Гарнова сказала яму з ласкавым дакорам. «Алесь, любы мой, ты ніколі не крыўдзі мяне. Ты ж ведаеш, што наша каханне – гэта астатняя ўцеха мая, гэта прыгожая акраса астатніх дзён». Ён перапыніў яе. «Што ты гаворыш усё? Астатняе, астатняе. Марына, кінь ты настрой гэты свой. Навошта гэта? Адно мучыш і сябе, і мяне». Яна не адказала нічога, толькі глыбока-глыбока ўздыхнула. Праз колькі дзён пасля гэтага Булановічу ўсё-ткі прыйшлося яшчэ раз гаварыць на гэтую тэму. Было так. Ён неяк позна ўвечары вяртаўся з чыгункі. Ездзіў на вёску па службовых справах. Проста з вакзала накіраваўся ён да Гарновай. На галоўнай вуліцы яшчэ гарэлі агні, яшчэ зноў даліся гаварлівай гурмай начныя гулякі. А ў завулках, у куточках глухіх ужо ўсё сціхамірылася. І вокны не свяцілі ўжо тупа бліскучымі засланкамі, не цалаваліся з цемрай чарнільнай. Схаваліся, зніклі, быццам і звання іх не было ў гэтых мізэрных хібарках, што палахліва адступалі з дарог мянымі плямамі. У дзіцячым доме, куды падышоў Булановіч, тож было цёмна. Але тое акенца, якое Булановічу добра знаёма, якое заўсёды спыняе на сябе яго погляд, гэта акенца яшчэ свяцілася прыветным агеньчыкам. Значыць, не спіць. Дзверы чамусьці адчынены. Мусіць, ёсць нехта чужы, бо звычайна іх запіраюць. Булановіч прайшоў проста да пакоя Гарновай і, не папытаўшы дазволу, адчыніў дзверы і ўбачыў ён, Гарнова на ложку сядзіць, а перад ёй на каленях Абшарскі. Асалапеў Булановіч. Хацеў адразу назад павярнуцца, але Гарнова спыніла. «Алесь, пачакай. Што ты спалохаўся?» Абшарскі памалу ўзняўся, сеў у кутку, вінавата утупіўшы лысую галаву. Булановіч не разумеў нічагутка, глядзеў дапытліва ў вочы Гарновай, чакаў тлумачэння. Яна засмяялася. «Ну, ты чаго глядзіш так, быццам цябе аглушылі? Ці мо цябе здзівіла гэтая сцэна, га? Я табе зараз скажу. Мой паважаны рыцар сёння чэпіцца да мяне цэлы вечар. Усё просіць, і ведаеш, аб чым? Згадай. Аб тым, каб я за цябе замуж пайшла. Ты, пэўна, і не знаў, што маеш гэткага добрага свата». Булановічу прыкра неяк стала. Дасада узнялася на Абшарскага. Што яму трэба? Чаго ён гэтак турбуецца? Чаго назаляе вечна? Лезе сваімі паслугамі і ведае ўсё, гэта нязначны, недалужны чалавек. Усё прыкмячае, аб усім дазнаецца. Быццам цень нейкі, сочыць усюды за ўсім. Булановіч нічога не адказаў Гарновай, і на колькі хвілін запанавала цяжэрная маўчанка. Потым Абшарскі загаварыў. Гаварыў вінаватым голасам, быццам хацеў перапрасіць Булановіча, выпраўдацца перад ім. «Я гаварыў аб тым, аб чым калісь вам казаў, таварыш Булановіч. Я зычу толькі дабра
Я хачу, каб Марына Паўлаўна была шчаслівая, каб яна не пакутвала. Раптам Гарнова ўзлавалася. Якое вам дело? Хто да вам права обо мне клапаціцца? Я маю свядомасць і сама ведаю, што трэба рабіць. Яе голас дрыжэў. У вачах гарэлі, пераліваліся аганькі гневу. Абшарскі моўчкі ўзняўся. Марына Паўлаўна, поверьте мне, што я ніколі не хацеў вам зрабіць што благое. Усё, што мучыць вас, мучыць не менш і мяне, а мо яшчэ больш, бо я... І не даказаў. Выйшаў шпарка з пакоя, высокі, суталаваты, нязграбны, пакінуўшы з сабой уражанне нейкай напятасці, нялоўкасці. У Балановіча цяпер не было ўжо ані крушыпачкі злосці. Замест таго жаласць з'явілася да беднага Абшарскага. Ён сказаў Гарновай з дакорам: «Ну што ты так з ім? Ён жа так любіць цябе. Яму ты даражэй за ўсё». Я знаю гэта, Алесь, але з часам не хапае цярплівасці. Назаляе гэтае маўклівае каханне, нуду наганяе, а часам злосць возьме, тады і пакрыўдзіш яго нізавошта. Але глупства, пасля улашчыцца. У той вечар не было паміж Булановічым і Гарновай звычайнай блізкасці, звычайнай ласкі. Гарнова была далёкая нейкая, чужая, увабралася ў сябе, адгарадзілася ад яго халоднай, сухой пустатой сваіх глыбокіх вачэй. І сама ўся была халодная нейкая, ціхая. Булановічу здавалася, што вінаваты ў гэтым Абшарскі з яго недарэчным учынкам. Зноў востра тачылася ў сэрцы прыкрая злосць. Разам з ёй унутры бязладнасць раджалася нейкая раскіданасць. Не знаў, як падысці да Гарновай, як разагрэць яе ледзяны холад, і даў тады сам сабе слова ніколі больш не гаварыць з ёй аб жаніцьбе, не кратаць больш гэтага пытання. 8-я частка. Прайшло 2 тыдні. У Булановіча яны прыляцелі бліскавіцай маланкай. Увесь час быў нібы ў чадзе і не прыкмячаў, як чарадой аднамерна мігаюць гадзіны. Аддаўся цалком пачуццю, утапіў у ім усю істоту сваю, ачмуціў свядомасць ружовым туманам. Часам схамянецца, зірне сам на сябе здзіўленнем, падумае, што ж гэта? Чым гэта кончыцца ўсё? І з жахам адчуе, як глыбей і глыбей уцягваецца ў атрутнае дрыгвяное бяздонне, як губляе моц сваю, волю, а спыніцца, вярнуцца не змога. Гарнова дзіўнай стала ў апошні час. Рэдка цяпер весялосць маладая асвеціць яе сумныя вочы. Рэдка калі зазвінець яе задорны, гарэзлівы смех. Больш усё ціхае, смутнае. Задумленне маўклівае не сходзіць з праніклівага твару. І з Булановічам яна дзіўная нейкая. То халоднай няўважнасцю яго сустракае. Быццам далёкі ён стаў ёй, чужы, быццам ужо знялюбіў. А то раптам закіпіць пачуццём бурным, парыўчатым, а горне яго нястрымана гарачай ласкай. Булановіч бачыць гэта і думае часта аб гэтым, напружвае розум свой, хоча згадаць, зразумець, што робіцца з ёй, і не можа. Толькі трывогу няясную сабе распальвае, прымушае сэрца балюча знебець у нейкім невыразным прадчуванні. Была субота. У гэты дзень Булановіч заўсёды бывае многа работы. Толькі к самаму вечару зволіўся і адразу пайшоў да Гарновай. Заспеў яе ў дварэ, сядзела ў пацёмку, не паліла святла. І як Булановіч прыйшоў, нейкі час у змроку сядзелі, так больш ціхай, прытульнай раптоўнасці, калі вакол змрок снуе сваю шэрую павучынку, калі мякка загортвае абрысы прадметаў, сцірае рубы, усё робіць такім павеўным, расплыўчастым, тады прыемна напінаецца нервы і пачуцці асабліва глыбокімі робяцца.
Булановіч у змроку зусім не бачыць Гарновай. Толькі мяккімі контурамі рысуецца няясная пляма. Але блізкасць яе адчуваецца моцна, настойліва. Будзіць, уздымае непакойнае пачуццё, казытае сэрца гарачай пяшчотай. Хочацца яшчэ большай блізкасці, хочацца зліцца з усім, патануць у глыбокім захапленні. А Гарнова сёння чамусьці ўнікае ласкі яго, быццам баіцца яе, быццам палахліва стрымлівае сябе. І Булановіча ахапляе змаглае нездаволенне, турбуе нутро палкім жаданнем. Незадаволенне пераходзіць у нейкую крыўду, у гнеў. Здаецца, не любіць ужо, надакучыў ёй, знялюбіў. Каб сілы хапіла, устаў бы і пашоў. Нашто назаляць, набівацца дарэмна сваім пачуццём. Але замест гэтага бярэ яе рукі, сціскае, гладзіць пяшчотна, абнімае нясмела любы, падатны стан. Марынка, галубка моя, чаго ты такая маркотная? Чаму маўчыш усё, мяне старанішся? Мо ўжо не любіш, мо назаляю табе? Яна адказвае нібы з нейкай дасадай, але ласкава. Ды не, кінь ты, як табе не сорамна? Ну, просто настрой такі, думаю я. Я, Алесь, многа думаю цяпер. Мо за тым часам і мала ўвагі табе аддаю. Калі ж галава крышыцца з думак, ведаеш, Алесь, я баюся, каб не звар'яцець. Часам ужо непрытомнасць нейкая находзіць. Тады страх агнявы калоціць усю. Усё тое ўваччу, што было калісь. Праходзіць перад вашмі гэткай выразнай, страшэннай чарадой. Яна часінку маўчала. Слухай, Алесь, ці дужа ты любіш мяне? Замест адказу ён горача сціснуў яе кволую, мяккую руку. А што б ты аддаў за мяне? Што б ты мог ахвяраваць, каб было патрэбна для мяне? Не ведаю. Здаецца, што я не пашкадаваў бы для сябе нават жыцця. Яна усміхнулася. Уга, як многа! Але дарма ты гаворыш так. Гэта звычайна кажуць усе, як сядзяць з любай дзе-небудзь у ціхім прытульным пакоі. Ну, скажем так. Я памірала і сказала табе, што хачу, каб і ты памёр разам са мной. Ну вось скажы, ці згадзіўся б ты? Толькі шчыра адказвай, ну? Булановіч трохі падумаў. Ведаеш, Марына, гэта б залежала ад моманту. Вось цяпер, мне здаецца, я б не спыніўся перад гэтым. Яна не дала яму кончыць. Глупства ты кажаш, ніколі б ты не зрабіў гэтага. І ніхто па свеце так не зрабіў. Булановіч падумаў і ў думках з гэтым згадзіўся. Чамусь раззлаваўся сам на сябе. Дайшоў да чаго раскіселіўся, не разумею ўжо, што гавару. Устаў і нервова засігаў па пакоі. Быў унутры нейкі разлад, нейкі нутраны голас узнімаўся, паўставаў проці тае ўлады, якую забрала над ім пачуццё, проці бязволля, слабасці, што ўсяго спавілі ліпучымі ланцугамі, што аплялі, акруцілі павучыннем атрутным. Гарнова тоже знялася, запаліла святло. Булановіч зірнуў на яе і здрыгануўся міжвольна. Убачыў твар, працяты адчайнай, бязмернай мукай. Здалося Булановічу, што гэта страшэнная мука пратачылася ў кожную рыску яе твару. У кожную рыску уклала яскравы адбітак душэўнага болю. Яна села за стол, застыгла ў ціхай нерухомасці, быццам сама прыслухоўвалася ад болю свайго, быццам аддалася ва ўладу свайго пачуцця. А Булановіч гарэў непакойным агнём глыбокага жалю. Сэрца трывожна сціскалася.
Хацелася суцешыць, згладзіць з любага твару гэты страшэнны адбітак душэўнай мукі. Але слоў не было, не знаў, што сказаць. І моўчкі стаяў, глядзеў на яе з пачуваннем, з глыбокім жалем. Яна раптам устала, загаварыла ціхім, парыўчатым голасам. «Не магу я тут быць, цяжка чамусьці. Быццам гэтыя сцены душаць мяне, грудзі сціскаюць. Я пайду, Алесь, к прыяцельцы сваёй схаджу, бо развеецца настрой. А ты, Алесь, не ідзі нікуды. Мне хочацца, каб ты тут быў, каб я кожную хвілінку знала, дзе ты, уяўляла цябе. Ты тут будзь, я хутка прыйду. Толькі прайдуся. А калі спазнюся, то ўсё роўна чакай. Я хачу так, Алесь. Чакай, пакуль не прыйду». Яна стала апранацца. Булановіча крабанула нейкая невыразная трывога. Ён звярнуўся да Гарновай. «Марына, ну ж цяпер, куды ты адна? Лепей я таксама пайду. Я правяду цябе, там пачакаю». Яна нібы страпянулася. «Не, не трэба, я адна, я зараз вярнуся. Ты пачакай тут, Алесь». І як выходзіла, падышла да яго, узяла абедзвюма рукамі яго галаву, зазірнула ў вочы гарачым, кахаючым поглядам. «Любы ты мой, апошняя уцеха мая», і пацалавала даўгім пацалункам. Булановічу пацягнуліся нуднай чарадой хвіліны чакання. Плылі яны так аднамерна, марудна, так дзіўна закалыхвалі, наганялі тупую, млявую нерухомасць. Думкі ў галаве быццам спыніліся, закамянелі, толькі па ўсёй істоце ціха, паволі перабягалі лёгкія хвалі невыразнага пачуцця. Крадалі кволым павевам нейкія балючыя, чулыя струны. Была нейкая невымоўная асалода ў гэтым дзіўным пачуцці. І прыемна было чакаць так, у ціхай маўклівай самоце, у млявай нерухомасці. Плылі, цягнуліся хвіліны марудныя, грамадзіліся ў грузка паўзучыя гадзіны. Гарнова ўсё не прыходзіла. Булановіча памалу пакідаў спакой, змяніўся вострай турботай. Цяпер хадзіў па пакоі, узрушаны, спыняўся раз-пораз і пільна прыслухоўваўся да начной цішыні. Шукаў гуку знаёмых крокаў. Ахапляла нецярплівасць, дасада, калі вуха не лавіла ніякага зыку, калі звонам маўклівым пела ў вушы глухая цішыня. І усё хадзіў па пакоі. У акно зазірнула пад слепаватым вокам шэрая раніца. Палахліва кранула сваёй празрыстай рукой бяздушны свет лямпы, і зрабіўся ён нейкі мутны і цьмяны. І чым далей, тым больш урываўся ў пакой свежы свет раніцы. Гарэзліва варушыў па кутках паследкі начнога змроку, накладаў на ўсё адзнаку дзённай цвярозасці. Булановіча агарнула трывога. І расла, усё расла ў грудзях, білася ў сэрцы боем няроўным, балючым. А думкі цяпер празрыстай яснасцю працяліся, рэзалі галаву ліхаманкавай работай. Без канца свідравала мазгі. Што з ёй, куды яна пайшла, чаму так забавілася? Чаму яго прымусіла чакаць? Не знаходзіў адказу і мучыўся ў палкай трывозе. І быццам наўмысля, каб павялічыць тую трывогу, прыляцеў знадворку даўгі, гулкі гудок цягніка. Быў ён свежы такі, сакавіты, быццам памыўся ў золкай вільгаці раніцы. Зычэў молада, смела, нібы выхваляўся задорам сваім, нібы дражніўся сваёй вясёласцю гуллівай. Гэты гудок працяў Булановіча сударгавай дрыготай. Ён пачуў у ім злавеснасць нейкую, нейкае страшное напамінанне. Жудаснай хваляй агарнула новая думка. Абярнулася ў страшэнную здагадку. Булановіч схапіў шапку і паспешна выйшаў на двор.
9 частка. Паветра ахінула ядранай золлю. Было яно шэра-сталёвае, цьмянае, бо золак толькі яшчэ пачынаўся. Ціха было, але ва ўсім адчувалася нейкая жывая напружанасць, быццам начны спакой працінаўся памалу яшчэ стрыманай энергіяй, і над навалам яе Вова ўжо гатоў быў рассыпацца ў сумятлівую дзянную рухавасць, і застыгла ў шэра-сталёвым паветры маўкліва-трывожнае чаканне. Булановіч шпарка пасігаў па вілаватых завулках. Свежасць раніцы не заспакоіла, а яшчэ больш нервы завастрыла. Трывога жудаснай хваляй паласкала нутро, халадзіла сэрца ледзяной пустатой, па ўсім целе пускала нервовую дрыготу. Уваччу з жывой плямою стаяла Марына, такая, якою была ў апошнюю хвіліну. Твар свеціцца мукай пякельнай, вочы бяздонне пустое, халоднае, і быццам чакае яго, быццам кліча, просіць спагады. А ўвушшу няўпынна словы зычаць яе. Любы ты мой, апошняя ўцеха мая. Чаму яна зноў так сказала? Апошняя ўцеха. Няўжо яна што надумала? І бурлівым пажарам расла ў грудях упэўненасць у самым страшэнным. Штурхала яго, прымушала бегчы ў грунь. Куды? Аб гэтым нават не думаў. Само сабой цягнула туды, дзе гадзюкамі ўюцца сталёвыя рэйкі, адкуль часам ляціць гэты зазыўны прарэзлівы вокліч. Чыгунка спаткала яго мёртвай цішынёй. І гэта здзівіла. Як бег, думаў чамусьці, што тут павінна быць рухавасць, жыццё, што тут няўпыўнай чарадою павінны грымець жалезныя волаты, што тут няма ночы, няма спакою. Аж маўкліва ляжаць чорныя мокрыя рэйкі, быццам пацягваецца ў перадранішнім сне. У абодва бакі хаваюцца, точацца ў воўну туману бялясага. І ўспомніў тады Булановіч, што заўсёды бывае так, што чыгунка тоже мае сабе адпачынак. І сціхамірыўся троху, але не знікла трывога, бо цішыня на чыгунцы здавалася чамусьці таемнай, старожкай, быццам здрадліва сочыць за ім, хціва хавае ад яго нешта пад палой туману паўзучага. Стаяў троху, падумаў, што ж цяпер, куды? Хіба туды, дзе лес, дзе хадзілі калісь? І пайшоў, акунуўся ў золкі туман. Як к лесу падыходзіў, ужо дзень расплыўся поўным светам. Сонца чырвонай мятлой махнула па макушках сасонак, уліло ў паветра нешта прыветнае, цёплае. У лесе птушкі рознагалоссем пярэстым з цішой застыглай спрачаюцца. Льюцца іх песні цурочкамі пекнымі, мітусяцца, блытаюцца ў веццю, снуюць жыццё раніцы, сакавітае, радаснае. А Булановіч не чуе гэтых чароўных спеваў, не бачыць таго хараства, што навокал раскідаецца пекнымі малюнкамі. Ён упёўся вачмі ў бесканцовую стужку чыгункі і ідзе углыблёна ў сябе. Ён не ведае, што можа быць там, за туманам. Ён не ўяўляе нават, што можа ждаць яго там. Але здаецца чамусьці, што во-во, яшчэ колькі крокаў, і будзе нешта страшнае, жудаснае. Булановіч не прыкмеціў, як зайшоў далёка ў лес, і толькі тады спыніўся, як насустрач вылецеў поезд. Прамчаўся, прагрымеў, ашаламіў сваім рухам магутным і знік за паваротам, вільнуўшы жалезным хвастом. Тады Булановіч схамянуўся, завярнуў назад і падаўся на станцыю, думаў, ідучы. Што ж гэта я, як звар'яцелы? Калі здарылася што, дык жа, напэўна, заўважылі. Туды трэба, на станцыю. Думаю, нічога не было, проста стварыў сабе дурацкі настрой. Ён стараўся заспакоіць сябе,
пераканаць, што няма нічога трывожнага, што дарма ён узрушыўся толькі. Ён азіраўся і бачыў, што ўсе навокал такое звычайнае, простае. Сонца, як і заўсёды, залаціць пожню вясёлым праменнем. Птушкі цвіркаюць прыветна, бязрупатна. А вунь і людзі насустрач. Мужчына з кабетай. Спяшаюцца некуды, захапіліся жвавай гаворкай. Як з ім параўняліся, зірнулі на яго абое з цікавасцю і, прамінуўшы, зноў пачалі сваю гутарку. К вакзалу падышоў Балановіч зусім заспакоены. Прайшоўся разы са два па бязлюднаму перону, потым пайшоў у пакой дзяжурнага агента. Як уваходзіў, зноў пачуў неспакой усярэдзіне, але стрымаў сябе, звярнуўся да агента звычайным спакойным голасам, быццам яго мала цікавіла тое, аб чым хацеў запытацца. «Скажыце, калі ласка, у вас сёння ўночы нічога не здарылася на чыгунцы?» Агент зірнуў на яго вострым дапытлівым поглядам, і гэты погляд спалохаў Балановіча. «А вас чаму гэта цікавіць?» – запытаўся агент. «Я маю на гэта прычыны, аб якіх вам сказаць не магу». «А хто вы такі?» Балановіч сказаў. Агент, мусіць, здаволіўся. «Так, у нас было сёння здарэнне». У Балановіча пахаладзела нутро. «Якое здарэнне?» І мімаволі голас яго задрыжэў. «Сёння о 3 гадзіне ўночы цягніком зарэзала адну жанчыну». Балановіч міжвольна абапёрся аб стол, бо слабасць, цягучая, нейкая, ліпкая, паплыла па ўсім целе, падкасіла ногі. Быццам гнёт наваліўся цяжэрны, прыдушыў, прыціснуў, скомчыў пачуццёў балючы, даўкі клубок. Але яшчэ шавалілася слабая надзея. А мо не яна? Ці мала ж выпадкаў бывае? «Слухайце, а яе не пазналі? Невядома, хто яна такая?» Чакаў адказу, як свайго смяротнага прыгавору. А агент адбіваў роўным спакойным голасам і ўсё дапытліва ўглядаўся ў яго. «Так, яе пазналі. Гэта Гарнова, адна камуністка тутэйшая». Тады быццам парвалася нешта ўнутры ў Балановіча. Быццам адкрылася страшэннае бяздонне і загінула ў ім усё тое, што поўніла жыццё, што давала ўцеху. Заныла ў грудзях пустата, холадам атуліла сэрца, выціснула слязу скупую, балючую. Потым захацелася ўбачыць яе, зазірнуць апошні раз. Здавалася, што тады палягчэе, то тады не будзе гэтай даўкай пустаты ў сэрцы. Дзе яна? Тут, у пакгаузе. Вартуюць яе, але вам можна будзе паглядзець. Як ішлі, Балановіч рыхтаваў сябе да самага страшнага, бо добра ведаў, што можа зрабіць з чалавекам жалезны волат. Вартанюк прапусціў іх. Балановіч убачыў на падлозе нешта накрытае брызентам. З краю кроў сочыцца. Гэта яна, гэта тое, што нядаўна было чалавекам. Агент адгарнуў брызент. Адзін толькі момант глядзеў Балановіч. Не мог глядзець, адвярнуўся. Не пазнаў ён Гарновай, бо гэта ўжо была не яна. Жалезны волат зрабіў сваё дзела. Моўчкі выйшаў Балановіч пакгауза і ціха пасунуўся ў горад. Вакол купалася ўсё ў палкім сонечным свеце. Усё ззяла жыццём, вечна маладым, вечна прыгожым. Усё пыхала маладосцю і сілай. Балановіч не ўважаў ні на што. Углыбіўся, утуліўся ў сябе, прыслухваўся к таму, што дзеецца там, унутры. Стараўся уяўляць сабе Гарнову, будзіў у думках вобраз яе. І калі паўставала яна ўваччу, прыгожая, смутная, тады ахапляў пякучы жаль. Не верылася, што няма яе. Здавалася, яшчэ стрэнуцца яны.
яшчэ будзе тое чароўнае, ружовае, што было дасюль, што аздабляла жыццё. Сам таго не прыкмячаючы, Булановіч падышоў да дзіцячага дома. За сяродку яго вылучаўся вясёлы, бязрупатны гоман дзяцей. А на ганку сядзеў пануры Абшарскі. Ён спаткаў Булановіча сваім цяжкім, нерухомым поглядам. Булановіч дагадаўся адразу, што Абшарскі ўжо ведае. Ён падышоў да яго, моўчкі прывітаўся. Абшарскі комчыў у руках нейкую паперку. Потым даў яе Булановічу, і той прачытаў. Згубіла сваё месца ў жыцці. Дык навошта жыць? Гарнова. Гэта яна напісала. Гэта яе апошнія словы. Але адкуль узяў гэту запіску Абшарскі? Як яна магла трапіць яму? І злосць узнялася на Абшарскага, дурная, прыкрая злосць. Злава на Абшарскага за тое, што ён усё ведае, што ён таксама, а мо яшчэ больш шкадуе яе, што ён таксама любіў яе. І сам адчуваў Булановіч, што злосць гэта нядобрая, брыдкая, але не мог яе пераадолець. А Абшарскі гаварыў яму з сумным дакорам: «Вы не ратавалі яе, вы не здолелі». А якая яна была добрая! У вачах у яго Булановіч убачыў слёзы. Не адказаў нічога, адвярнуўся і пайшоў. Ішоў усё шыбчэй і шыбчэй, быццам хацеў уцячы ад гэтага недарэчнага чалавека, ад гэтага дома, ад усяго таго, што перажыў тут, што асадкам гнілым асела на сэрцы. Гарадскі тлум канчаткова яго ацвярозіў, вярнуў да звычайнай жыццёвай свядомасці. А побач з глыбокім жалем зарадзілася ўнутры нібы здаволенне нейкае. Гарадскі тлум канчаткова яго ацвярозіў, вярнуў да звычайнай жыццёвай свядомасці. І побач з глыбокім жалем зарадзілася ўнутры нібы здаволенне нейкае. А мо так лепей? Для яго лепей, бо разарвала тыя ліпучыя путы, павучэнне тое атрутнае, што хмелем спавівала волю яго, што цягнула ў прыгожую, але грузкую, дрыгвяную багну. І лягчэй рабілася на сэрцы, узнімалася бадзёрасць, смага да гэтага сумятлівага, пярэстага жыцця, поўнага здаровага, магутнага руху. А тое, што было, адлятала некуды ўдалеч, здавалася даўно-даўно прамінулым, ахіналася туманам зыбучым. Успомніліся словы Арончыка: «Кветка пажоўклая». Так, кветка пажоўклая, і таму адляцела, адпала ад дрэва жыцця, зволіла месца здароваму, свежаму. І нямала было такіх кветак, што прыцягнуліся к сонцу кастрычніка, што закрасавалі ў ім цветам жывым, пышна-дзейным. Але глыбока ўраслі карані ў атрутна-гнілую глебу, набраклую лёкам смяртэльным, і не вытрымалі палкага сонца, пажоўклі. Паважаныя дзеці, спадзяюся, твор вам спадабаўся. Дзякую вам за ўвагу. Усяго добрага.